Як нам добра жывецца пры дыктатуры, на мінулым тыдні распавяла прэс-сакратарка Лукашэнкі. А ўжо на гэтым тыдні сам Лукашенко абвесціў, што ў нас не дыктатура, а дэмакратыя. Мы прапанавалі жыхарам і гасцям беларускай сталіцы дэмакратычна вырашыць, што ж у нас дыктатура ці дэмакратыя. Галасы сумленна падлічвала Вольга Старасціна. Калі ёсць у свеце райскі куточак, дзе можна пабачыць порядок, дисциплину и абсолютно нормальную, спокойную жизнь, то гэта толькі тут. Бо менавіта ў Беларусі ёсць тое, пра што неўзабаве пачнуць марыць няшчасныя замежнікі. Не сегодня, так завтра, но послезавтра точно в мире может возникнуть запрос на диктатуру. Дыктатура – гэта наш беларускі брэд, па-замежнаму брэнд. Диктатура – это уже наш бренд. Не паспелі беларусы ўсцешыцца ад гэтых словаў, як аказалася, што у нас вообще никакой диктатуры, а полная демократия, которой ни в одной стране мира нет. Дык што ж у нас ёсць? Мы запыталі Менчукоў. Здесь не диктатура, а именно демократия. По-моему, диктатура. У нас есть и то, и другое. Демократия. Скорее всего, наверное, диктатура. Демократия? Наверное, диктатура. Демократия. Диктатура, но деградирующая. Диктатура 80%, демократия 20%. Это скрывается, конечно, и не афишируется. Ситуация у нас в стране сложненькая, поэтому если это анонимно, то я бы склонилась, что такая демократия с элементами диктатуры. Потому что все не совсем так, как хочет народ. Ёсць і іншыя аргументы і контраргументы. У нас же свободы слова особо и нету. Я могу свободно рассказать свое мнение сейчас Белсату. Сверху скажут, все делают, как сказали. Поэтому я считаю, что, наверное, у нас тут демократии никакой нет. Наверное, диктатуру не видел настоящую, поэтому я не понимаю. Люди очень всего боятся. Ну и люди прибитые, пришибленные, напуганные. Только демократия. И видно, и явно. Да, и спасибо Александру Григорьевичу Лукашенко за это. Признак демократии – это разделение властей. Законодательная, исполнительная и судебная. У нас такого четкого разделения нету. И еще смена руководства. Можа, на чарговых прэзідэнцкіх выбарах кіраўніцтва зменіцца, ці зноў пераможа Лукашенко? Конечно, выиграет. Там уже все готово. Выиграет? А что вы думали? У нас что-то лучше надо ждать? Ничего. Выиграет, конечно. Это однозначно. Так же, в принципе, как и на всех остальных последующих выборах. Все выиграет, выиграет, выиграет. Не важно, как будут голосовать, важно, кто и как голоса считать будет. Лічыць будуць тыя ж, і, як мяркуюць менчукі, гэтак жа, як і мінулыя разы. Как всегда, 80-86. Вы же знаете, как у нас это делается. 70-80%. Процентов 70 точно. Процентов 60, 65. Процентов 75-85 у него будет. 90 или 80, что-то такое. Мне кажется, каждый раз это одинаковая цифра. Это у гражданки Ермошиной надо спросить. Она все знает наперед, даже того, чего еще не было. Не было у нас уже давно молодого кіраўніка краіны. Молодежи особенно хода нигде не дают. Хотелось, по правде, чтобы уже больше молодые представители, как положено по Конституции. Ёсць у нас і маладыя прадстаўнікі, падобна з вялікімі прэзідэнцкімі амбіцыямі. Паглядзіце на рэакцыю Віктора Лукашэнкі на словы бацькі. Если президент боковым каким-то зрением не увидел проблему, она решаться не будет. І яшчэ раз, толькі Віктор ці то прымірае, ці то трэнуе бакавы прэзідэнцкі зрок у надзеі атрымаць прэзідэнцкі срок. Вольга Старасціна, суб'ектыў Белсат. Рассматривая сегодня такой важнейший вопрос. Сёння дзень Канстытуцыі ў Беларусі. У гэты святочны дзень Лукашенко ўручыў пашпарты маладым грамадзянам Беларусі. І вось паглядзі, як ашчаслівіў людзей. Вось паглядзі на рэакцыю хлопчыка, калі даведаўся, што атрымаў беларускі пашпарт. Ідзі, маленькі дармаед.
Але шчаслівы твар чамусьці вось на здымках у Лукашэнкі. Ну, ты, хто атрымаў пашпарты, не вельмі шчаслівыя выразы. Гэта памятаеш, як у Гарры Поттэры былі дементры, якія харчаваліся чужымі эмоцыямі? Вось гледзячы на гэтыя здымкі, падаецца, што Лукашенко харчуецца чужым шчасцем. Александр Лукашенко шчаслівы. І адбірае вось гэта. Або ён усё да чаго не дакранаецца, проста сыходзіць у заняпад, ведаеш? Як, напрыклад, вось у 80-е гады, ці то Лукашенко, ці хтосьці падобны да яго таксама дакрануўся, там выехаў з фанатамі менскага Дынама на матч супраць Ромы, і вось бачыш, паглядзі, які шухер нарабіў. Ну, гэта ён хіба што, не? Я вось не ведаю. Мне здаецца, што ён. А памятаеш, што і здымак яшчэ ў трамваі недзе сидзіць за воськай такі таксама Александр Григорович. Я думаю, што гэта з той жа серыі. Ну так, калі быў бы сапраўдны Александр Григорович, уже все даўно падышлі і запыталі, дзе грошы. Свят, свят, свят. Прэзідэнцкія і парламенцкія выбары мусяць прайсці як свята. Пра гэта напярэдадні заявіў кіраўнік Беларусі. Ці чакаць маскараднага шэсця з дубінкамі, шлемамі ды шчытамі ад АМАПу Лукашенко не ўдакладніў. А мы ўдакладнілі ў жыхароў Пінску, як яны ставяцца да гэтак званых выбараў. Выборы у нас хорошие. Кандидаты достойные. И там это самое. Выбираем. Праздник. Всей семьей идем, да, голосуем. С Украиной не сравнить. Ну, по крайней мере, не так, как в Америке. Кого хочешь, того и выбирай. Главное, что у нас нету ни войны, ни наводнений, ни землетрясений. С Украиной не сравнить. Избирали Трампа. Ну, если выборы, то я всегда иду на выборы. Выходной день. Проходят великолепно. Все хорошо, войны нету и все хорошо. С Украиной не сравнить. Вы знаете, трохи может, где-то и не все хорошо. Избирали Трампа. А потом весь мир обвиняли в этом, что все виноваты. И Россия, и все виноваты, что его избрали. Пожалуйста. Праздничное настроение. Яе больш няма з намі. 25 гадоў таму прынялі, а сёння канчаткова пахавалі. Гутарка пра асноўны закон нашай краіны – Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь. Не дзее, а значыць памерла. Гэтак ахарактарызаваў стан асноўнага закону нашай краіны гарадзенскі актывіст Мікалай Салянік, ды вырашыў пахаваць Канстытуцыю. Потому что она не соблюдается, и она нашему обществу не нужна. Хоронись Конституция Республики Беларусь с миром. И мы надеемся, что когда-нибудь наши потомки найдут это место, может быть, достанут ее и будут жить по Конституции 1994 года. Покойся с миром, наша Конституция. Хоть эта Конституция немножко и младше меня, но я уже за свои годы увидел, что ее действительно не соблюдают. Ее действительно похоронили, только не здесь, а в архивах, в головах, в мыслях. И мы решили показать, что действительно она похоронена. То есть действительно ее похоронить, не хранить ее на полках, а похоронить, как оно и есть. Не соблюдается она нигде, никогда. И пускай она покоится с миром на этой прекрасной белорусской земле. Ігор, паглядзі вось на гэты здымак, ці бачыш тут на гэтым здымку нейкую веліч, напрыклад? Я ўжо крышачку хіба што чытаў, таму я так больш-менш падазраю, бачыў гэтыя здымкі. Сапраўды, веліч ёсць, але дзякуючы вялікаму крэслу для гасцей Александра Лукашэнкі. І, здаецца, гэтае крэсла не толькі шырэйшае, але яшчэ і ніжэйшае. Я думаю, што трэба нашым гледачам звярнуць увагу, што Александр Лукашенко сядзіць выгодна, а ўсе ягоныя госці, якія прыходзяць вось на першым, на другім, на трэцім здымку, яны сядзяць на скрайку гэтага крэсла. Але я ўвогуле здзіўлены, што ім ставяць крэсла. Узгадай нарады Александра Лукашэнкі, калі ён звяртаецца да кагосьці з чыноўнікаў, што яны робяць? Яны стаяць, вочы ў падлогу і ні ў якім разе не глядзець у вочы кіраўніку Беларусі. Так што я думаю, што невыгоднае, выгоднае,
неважно, поставили і так крэсла, далі сесці. Але дзякуючы гэтаму методу нават Грозны Шуневіч, глядзі, як вось прысеў так перед Александром, ледзь не на калені. Так. Слухай, мы вось якую тэму закранем. Праца пад прыкрыццём, ці як вось гэта можна назваць? Вядоўца контуру, вядомы. ЗНТ. Так, і аўтар прапагандысцкіх фільмаў пра ЗША, у тым ліку, пайшоў працаваць раптам на «Голос Америки». Ведаеш, такія гісторыі здараюцца. Я думаю, што можа прыйсці такі час, калі і ты, Сцёпа, з'явішся на нашым дзяржаўным тэлебачанні, напрыклад, запросяць цябе, скажуць: «Прыходзь да нас, Сцяпан». Слухай, я з задавальненнем хоць, зараз не пайду, але калі нацыянальнае дзяржаўнае тэлебачанне ў Беларусі стане такім жа свабодным, як хаця б Белсат, напрыклад, так, то з задавальненнем. А пакуль будзеш у нас. Так, давай выберам некую лічбу тыдня напрыканцы. Глядзі, да еўрапейскіх гульняў у Менску высадзіць кветкі за $1,5 мільёна. Гэта першая лічба. Другая, вось такі вось ноутбук з дзяржбюджэту купляюць за амаль $13,000. Колькі? $13,000 за адзін ноутбук? Адзін ноутбук. Это хіба што залаты ноутбук. Але уся фішка ў тым, што купляе яго гандлёвы дом «Усходні», які займаецца гэтымі канфіскатамі і ўваходзіць у гэтую структуру ўпраўлення справамі адміністрацыі прэзідэнта. Бо, атрымліваецца, самі ў сябе купляюць. А тады ўжо кошт не такі важны. І якая яшчэ лічба? І трэцяя лічба $100. Столькі іншаземцы інвеставалі ў Нараўлянскі раён у 2018 годзе. Ведаеш што, я хіба што прагаласую вось за гэтыя $100, таму што это дакладна па $1 на кожнага маладога чалавека, які застаўся ў Нараўлянскім раёне. Калі па $500 было, вось паглядзі, 5 чалавек, і Нараўлянскі раён увогуле б ажыў. Ну так, а так прыблізна пакуль што 100. Вось на гэтым мы спынімся. Дзякуй табе, Сцёпа. Прыходзіць час развітвацца. Набліжаецца 21-е, значыцца, аб'ектыў будзе зараз на вашых экранах. Мы ж з вами развітваемся. Зычым вам добрага вечара. Заставайцеся з Белсатам.